У гэтым відэа я хачу расказаць гісторыю аднаго дня, які быў роўна год таму, 9 жніўня 2025 года. Дзень быў багатым на падзеі, і адной з іх стаў незапланаваны паход на канцэрт Макса Каржа ў Варшаве. Ну вот, иду на концерт Макса Коржа, который будет вот на этом стадионе. Кстати, впервые буду на этом стадионе. Але ўсё пачалося зусім не з канцэрта, а 3 гадзінамі раней, з вельмі важнай і добра вядомай усім беларусам падзеі, 5-й гадавіны скрадзеных выбараў у Беларусі і маршу свабоды. Беларусаў дагэтуль сядзяць у турмах і канцлагерах. Іх катуюць, прыніжаюць, ізалююць. Яны трымаюцца дзеля нас. Точить вільготную сцежку на твары, то збягае след. Рэжым Лукашэнкі не был бы сабой, калі б яшчэ 5 жніўня ў Міністэрства замежных спраў Беларусі не выклікалі часовага паверанага ў справах Польшы, каб уручыць ноту пратэсту ў сувязі з запланаваным правядзеннем у Варшаве деструктыўнага мерапрыемства. Але вядома ж, улады Польшы гэты абсурд праігнаравалі і вылучылі цэнтр сталіцы для правядзення акцыі. І нягледзячы на пагрозы Лукашэнка завесці супраць удзельнікаў крымінальныя справы, сабралася вельмі шмат класных беларусаў. Сабраліся, каб успомніць падзеі 5гадовай даўніны і нагадаць усяму свету, што беларусы працягваюць змагацца за свабодную і дэмакратычную краіну. Дзякуй польскаму боку за магчымасць правядзення гэтай акцыі. Вялікая падзяка арганізатарам з беларускага боку і, безумоўна, кожнаму, хто ў гэты дзень прыйшоў на плошчу. Бачыць столькі класных і светлых асоб у адным месцы – гэта сапраўдна цудоўна. Атмасфера на беларускіх маршах увогуле неверагодная. Паслухайце хвілінку самі. А за гэтае выкананне 3 чарапах можна і падабайку паставіць. Таксама выступалі Святлана Ціхановская. Страшылкі рэжыму выйшаў сёння на гэты матч. Дзякуй вам усім. І Павел Латушка. Мы выходзім купалаўцамі каля ўваходу, і я кажу, што мне сорамна, але я ганаруся. Мне было сорамна ад таго, што гэтыя так званыя сілавікі беларусы па нацыянальнасці. І тут мы зноў вяртаемся да Макса Каржа. Пад канец маршу мне напісалі сябры і прапанавалі бясплатны квіток на канцэрт, бо ў іх знаёмага ў апошні момант нешта сарвалося. Я, які апошні раз слухаў песні Каржа гадоў 10 таму, дакладна не планаваў ісці на гэты канцэрт. Але вы ж ведаеце, калі вам бясплатна прапаноўваюць квіток, а да стадіёна паўгадзіны пешу, чаму б не? Капец там очередзі, ёпарасота. Тое, што гэта будзе маштабнае мерапрыемства, я ўжо зразумеў на падыходзе да стадіёна. Очередь просто бесконечная, я не знаю, где. Ля ўвахода былі гіганцкія чэргі, хоць да пачатку канцэрта заставалася менш за паўгадзіны. Блин, это в две стороны. Очередь туда, наверное, метров 500. И в другую сторону столько же. Да. Не просто будет помогать. Фу, не знаю, как у меня получилось, но
Как-то прошел за 10 минут, ёпрст. Всю эту километровую очередь. Мне нейкім цудам удалося трапіць на стадіён за 10 хвілін. І да таго моманту там ужо было дзесяткі тысяч людзей. Сам стадыён, калі падымаешся на яго ўпершыню, робіць моцнае ўражанне. Гэта гіганцкае збудаванне з цікавай асаблівасцю. З цэнтральнага падвяснога шпіля выязджае мембрана і ўсяго за 20 хвілін у стадыёна з'яўляецца дах. Думаю, сюды абавязкова трэба схадзіць на футбол. Яшчэ пры ўваходзе памятаю падумаў, вялікі натоўп неяк ап'яняе людзей. Не хачу параўноўваць некалькі тысяч чалавек на маршы свабоды і дзесяткі тысяч на канцэрце, але розніца адчувалася як між бібліятэкай і п'янай сваркай падлетак на дыскатэцы. Атмосфера разительно отличается от того, что было на политическом марше. Вообще не понимаю, что здесь происходит. Магчыма, калі б я сам выпіў бы келіх другі піва, усё б выглядала б крыху інакш. Але піць алкаголь мне дакладна не хацелася, і на цвярозую галаву карціна навакол здавалася проста абсурднай. Падлеткі, якія бегаюць туды-сюды. Людзі, якія лезуць праз загароджы. Паліцыя, якая ганяецца за ўсімі імі. Некія блогеры ходзяць з важнай мінай, як паўліны, распусціўшы хвасты, а натоўп вішыць проста ад таго, што хтосьці з'явіўся на віп-трыбуне. Я без понятия, кто это. Почему-то Гэта спачатку крыху шакавала, і ў галаве адразу ўсплыла назва першага альбома Каржа «Жывотны мір». Памятаю, падумаў, Корж жа рэальна добра шарыць у тым, як паводзі сябе натоўп. Канцэрт не пачынаўся яшчэ 2 гадзіны. Арганізатары чакалі, пакуль увойдуць усе, хто стаяў у чэргах на ўваходзе. Я занял сваё месца і проста назіраў за тым, што адбываецца, успамінаючы свае першыя канцэрты, дзе эмоцыі проста рвуцца знутры. Так што гэты стан натоўпу я цудоўна разумею, але самому тады не хацелася заражацца гэтай істэрыяй. Але праз нейкі час гэтая атмасфера калектыўнага вар'яцтва перадалася і мне. Я заўважыў, што на цэнтральнай трыбуне віселі толькі ўкраінскія сцягі і ніводнага беларускага. Мне гэта здалося несправядлівым. идея повесить бело-красно-белый флаг. Вон там рядом с флагом Украины. Посмотрим, сейчас получится это сделать или нет. Это, конечно, крейзи попытка сейчас будет. Меня не пустят. Я хочу забросить туда им флаг. Блин, спасибо, Бань. Я закинул флаг туда наверх, и парень согласился повесить. Цікавы быў момант, калі я падышоў да ахоўніка і спытаў, ці магу павесіць тут сцяг. Ён на мяне так дзіўна паглядзел і кажа: «Конечно, можаш». Супер! Дякую вялікі! Класс! Вот так вот все удалось. Ну вот флаг, который я повесил, сняли, ёпрст. Сцяг я павесіл, але правісеў ён нядоўга. Не ведаю, чыя гэта была ідэя зняць яго, але цікавае тут іншае. Украінскія сцягі ў той момант таксама знялі, а праз 5 хвілін іх вывесілі яшчэ больш. Беларускі ж сцяг на трыбуне, на жаль, так і не з'явіўся. І пакуль стадыён працягваў напаўняцца, на маленькай сцэне ў цэнтры танцпола выйшлі музыкі і пачалі граць інструментал, проста мелодію без слоў. Гучала гэта вельмі круто. Очень классная музыка сейчас в начале на разогреве. Ну а некаторыя сцэны пад гэтую музыку нагадалі кадры з «Зорных войнаў». Часам на танцполе разгортавалася гісторыя куды больш сур'ёзная. Нехта падняў чырвона-чорны сцяг, той, што ў Польшы асацыюецца выключна з валынскай трагедіяй, афіцыйна прызнанай тут генацыдам.
Як беларус, які жыве ў Польшы, я перакананы ў адной простай рэчы. Павага да краіны, якая нас прыняла, гэта базавы абавязак любога іншаземца. Палякі далі нам бяспеку і легальны статус. Мы можам быць не згодныя з некаторымі мясцовымі правіламі ці законамі, але мы абавязаны іх выконваць, хаця б з элементарнай удзячнасці. Неважна, ці ўцякаў чалавек ад вайны, ці ад дыктатуры, ці проста прыехаў у пошуках лепшага жыцця. Таму ўчынак хлопца з чырвона-чорным сцягам на стадыёне выклікаў у мяне, мякка кажучы, здзіўленне. Пазней я чытаў яго каментар, ён прасіў прабачэння за свой учынак і заявіў, што ні ў якім разе не хацеў нікога пакрыўдзіць, а прадэманстраваў гэты сімвал для таго, каб нагадаць пра расійскую агрэсію супраць Украіны. Але для Польшы ён абраў, бадай, найгоршы з усіх магчымых спосабаў гэта сказаць. У сучаснай Украіны гэты сцяг для многіх стаў сімвалам супраціву і барацьбы за выжыванне, і гэта можна зразумець, але кантэкст мае значэнне. Яшчэ да пачатку канцэрта я звярнуў увагу на момант, калі Корж пачаў разважаць услух са сцэны. Мне сказалі, каб першы танцпол адышоў на 10 крокаў назад, але ж я не магу вам сказаць, каб вы зрабілі 10 крокаў назад. Ці магу? А чаму не магу? Магу. І пачаў лічыць. 1, 2, і некалькі тысяч чалавек сапраўды рабілі крокі назад. Мне гэты момант так спадабаўся, што з таго часу сам выкарыстоўваю гэту формулу. Я ж не магу распрацоўваць прыладанні. А чаму не магу? Магу. І пачынаю распрацоўваць. Таксама запомніўся момант, калі Корж папрасіў вярнуцца на трыбуны людзей, якія саскочылі з іх на танцпол. Пожалуйста, вернитесь на свои места, и тогда мы сможем начать. Иначе концерт под угрозой отмены. А стадыён спачатку запляскаў, а потым увогуле пачаў скандаваць малайцы. Тут я крыху напружыўся і таемна чакаў, што стадыён запляскае і мне. Я ж прыйшоў, адразу сел на сваё месца і спакойна чакаў пачатку канцэрта. Але, відаць, людзям куды больш заходзяць гісторыі пра тое, як дрэнныя хлопцы спачатку накасячылі, а потым выправіліся, чым пра проста нармальныя паводзіны. Але гэта я жартую, насамрэч было рэальна крута. Люди начали возвращаться, классно. Остальных поддерживают. Наконт самого канцэрту. Канцэрт, безумоўна, топ. Гэта проста сусветны ўзровень, гук, спецэфекты, пастаноўка, ўсё гэта было зроблена сапраўды крута. Тут да Каржа і да яго каманды пытанняў няма ўвогуле. Яны прафесіяналы, якія ведаюць сваю справу. Асабліва, калі вы ведаеце яго песні, яго новыя альбомы, можаце падпяваць і ўсё такое, тады так. Цела проста адключаецца ад розуму і пачынае паводзіць сябе ў рытмы натоўпу. Але я чакала ад Каржа хоць некага месаджа ці хаця б намёку пра 9 жніўня 2020 года. Думал, можа ён пачне канцэрт з трэка «Украл тепло», які ён выпусціў перад тымі самымі выбарамі. Ці хаця б абмовіцца пра падзеі 5гадовой даўніны, бо не выпадкова ж канцэрт пастаўлены на такую дату. Хтосьці пасля заўважыў, што сам Корж был у чырвонай майцы, а бэк-вакаліст у белых. Магчыма, для кагосьці гэта ўжо было дастатковы месседж, але дакладна не для мяне. Сегодня 5 лет с выборов. Интересно, он хоть как-то это упомянет или нет? Давайте приготовимся. Все готовы. Что-то быстро. Але не, нічога не было сказана. Цішыня. З іншага боку, як кажа адзін вядомы філосаф Андрэй Аршавін, вашы чаканні – гэта вашы праблемы. І вось тут гэтая фраза спрацавала на ўсе 100%. Мае чаканні ад Каржа – гэта толькі мае асабістыя праблемы. Яшчэ быў крыху крынжовы момант, калі Корж запрасіў на сцэну паляка і пачаў праз яго размаўляць з залай на польскай мове. Отличается только языком. Нужно еще только языком. Поэтому, я знаю, времена нелегкие. Dlatego rozumiem, czasy nie są lekkie. Но вы должны запомнить, политика – это политика, а простые люди – это простые люди. Ale musicie pamiętać, polityka to polityka,
Магчыма, пасыл был у тым, што мы звычайныя людзі, розніца толькі ў мове, а ўсё астатняе муціць палітыкі недзе там наверсе, але нам гэта не патрэбна. Не ўпэўнены, што зразумеў, што Корж спрабаваў гэтым сказаць, але сам факт, што ён вырашыў звярнуцца да мясцовай публікі на роднай для яе мове, гэта такі прыгожы жэст. Акрамя гэтага, Корж некалькі разоў у паўзах паміж песнямі хацеў сказаць нешта важнае перад 70-тысячным натоўпам. Але ўсё, што я пачуў, звадзілася да «давайте замутим движ», «как тогда за гаражамі», «каб было што ўспомніць у старасці», «разнесём стадик». Чем больше мы качнем на нем, тем потом мы дольше будем хранить память об этом мероприятии. Есть люди, которые не попали, к сожалению, много. Я думал, он говорит про белорусов на свой концерт. Попало меньше. Поэтому давайте ценить этот момент и именно это. Как некоторые ценят молодость после того, как она проходит. І у нейкі момант я просто стаміўся і пайшоў з канцэрта. Настрой был не зусім той, і разносіць стадик жадання не было. Я устал, я ухожу. Знаёмыя пазней расказвалі, што бліжэй да канца канцэрта Корж скандаваў «Останови вайну». Тут, безумоўна, гэта выдатны заклік у цэлым, але скіраваны ў нікуды, без адресата. Хоць прычына і зачыншчык вайны ўсім выдатна вядомы. Калі падсумаваць, канцэрты — гэта правільнае месца, каб выплюхнуць свае эмоцыі, трохі пабыць у гэтым першым альбоме Коржа. Але нават у такім стане важна разумець, дзе межы, за якія не варта пераходзіць. Межы, якія мы, людзі, маем у адрозненні ад жывёл. На жаль, пасля гэтага канцэрта было дэпартавана некалькі дзесяткаў украінцаў і некалькі беларусаў. І гэта пакідае горкі прысмак, бо для многіх з тых, каго адправілі дадому, гэта азначае альбо фронт, альбо турму. І нядаўна ў навінах я ўбачыў фота з канцэртаў Коржа ў Стамбуле і Дюссельдорфе. У фан-зоне хлопцы сфатаграфаваліся разам, разгарнуўшы адразу 3 сцягі: украінскі блакітна-жоўты, расійскі трыкалор і лукашэнкаўскі чырвона-зялёны. І цяпер я думаю, магчыма, у гэтым і ёсць сапраўдная магія Коржа. Калі вакол равуць трыбуны стадіёна і тысячы людзей рухаюцца ў адным рытме, усё зліваецца ў адзіны агульны движ, у агульны такі рух. І ў гэты момант музыка нібыта сцірае ўсе падтэксты і любую перадгісторыю. Ні сцягі, ні сімвалы, ні палітыка ўжо не маюць значэння. Застаюцца толькі людзі і гэты агульны момант. Можа, менавіта гэта Корж і спрабаваў сказаць са сцэны. Классно, классный концерт, топ. Уровень топ. Но меня